Лукашенко зноў згадаў пра клачок зямлі. Этот клочок земли и сыграл важнейшую роль. Збылася мара ідыёта. А вось іншай мары перашкодзіла мара. Тэлестудыя стала развалівацца ў наўпроставым эфіры па СТУ-Буцлаве. Пра гэта і не толькі ў нашым выпуску навін па-беларуску пра Беларусь. Добры дзень, сябры. 5 ліпеня Лукашенко адкрыў у Магілёве новы музей славы Магілёўшчыны і скарыстаўся момантам, каб зноў агучыць свае старыя мантры пра савецкі народ і адзіную айчыну разам з Расіяй. Это той музей, адкрыццё якога нядаўна ледзь не сарваў магілёўскі падлетак, што пашкодзіў верталёт перад музеем. Лукашенко пафасна ўзгадаў бітвы другой сусветнай, абвясціў, што Беларусь і Расія нібыта адзіныя, а ўсе астатнія гуляюцца паасобку. У сваёй прамове ён колькі разоў згадаў пра клачок зямлі. Этот клочок земли и сыграл важнейшую роль в защите нашего города Могилёва. Таксама ён зноў паўтарыў, што захоўвае савецкія традыцыі і што барацьба за галовы людзей – галоўная зброя. Большое внимание в музее посвящено событиям Великой Отечественной войны. И это правильно, особенно сейчас, когда против правды в той войне остервенело воюют в просвещенной Европе. Маршируют нацисты, сносятся мемориалы и памятники, лицемерно начали переписывать нашу историю. Пакуль самазванец адкрывае новыя музеі за саюзны бюджэт і заклікае рыхтавацца да вайны, Беларусь усё глыбей вязне ў мінулым і прапагандзе. Але, на шчасце, гісторыю ўсё ж піша не Лукашенко. Ва ўчарашнім выпуску мы распавядалі пра плюшавы дэсант, што меў месца 13 гадоў таму. Тады Лукашенко вельмі пакрыўдзіўся на Літву. Маўляў, гэта яны, нягоднікі, прапусцілі шведскі самалёт, чым парушылі мяжу Беларусі, якую Лукашенко ўпарта называе клачком зямлі. Крыўда так глыбока яго засела, што ён каторы год атакуе літоўскую мяжу. Вядома ж, не сам, а з дапамогай мігрантаў. Таму напярэдадні 13-годдзя плюшавага дэсанту агрэсіўныя мігранты спрабавалі прарвацца ў Літву і закідалі памежнікаў камянямі. Інцыдэнт адбыўся ўвечары 3 ліпеня ў Ладзінайскім раёне, дзе мяжу Літвы і Беларусі падзяляе рака Мара. З беларускага боку да плота падышла група з 14 мігрантаў з лесвіцай. Па словах літоўскіх памежнікаў, гэтыя людзі маладыя, моцныя, агрэсіўныя, ім не патрэбна ні дапамога, ні прытулак у Літве. Мэта адна – пралезці праз мяжу ды рвануць у Нямецчыну. Там мёдам намазана. Калі памежнікі спрабавалі іх спыніць, мігранты сталі кідацца камянямі і пашкодзілі службовы пазадарожнік. Літоўцы сцвярджаюць, групы такіх нелегалаў ідуць з беларускага боку ўсё часцей. На гэты раз прабрацца праз мару да сваёй мары ў іх не атрымалася, але ж спробы будуць паўтарацца. Цікава, калі я прыязджаў у Лынтупы, што ў 3 кіламетрах ад літоўскай мяжы, да мяне звычайна яшчэ на вакзале кідаліся памежнікі, якія спраўджвалі дакументы, пыталіся, з якой мэтай я прыехаў. А тут швэндаюцца цэлыя групы незнаёмых людзей, да беларусаў зусім не падобныя, і нікому да іх справы няма. Ці ў тым і справа, каб іх было штораз болей. А вось мара гісторыка Яўгена Казанцева хутка збудзецца. Ён вернецца ў Беларусь. Это той студэнт, што кінуў у латушку смеццевы бак. Інцыдэнт адбыўся 2 ліпеня падчас лекцыі ў Варшаўскім універсітэце. Казанцев крычаў «Здраннік, ганьба, забойца», сцвярджаючы, што латушка нібыта хацеў у 2020 годзе спаліць апазіцыю. Паверыў Казанцев Лукашэнку. Казаў, што гэты напад дапаможа яму вярнуцца на радзіму. Вось і паедзе неўзабаве. За гэты напад он атрымаў штраф у памеры 6000 злотых, што складае каля 1400 еўра, і дэпартацыю з Польшчы. Цяпер гісторык паедзе дадому. Лукашенко ж, напэўна, будзе задаволены героем. Калі мігранты на мяжы кідаюць у літоўскіх ды польскіх памежнікаў усім, што трапляюцца пад рукі, то непадалёк ад літоўскай мяжы ў Смаргоні камунальнікі ды бюджэтнікі спаборнічалі ў плаванні на тым, што ў галаву прыйшло ды пад рукі трапілася. Такія спаборніцтвы там сталі традыцыйнымі. Ідэя простая. Каманды арганізацыі і прадпрыемстваў будуюць сабе плавальны сродак з падручных матэрыялаў, упрыгожваюць яго таксама падручнымі матэрыяламі або сабой, ды праводзяць яго прэзентацыю. Арганізатарамі мерапрыемства з'яўляюцца ідэолагі ды БРСМаўцы. Ну хто ж яшчэ можа да такога дадумацца? Таму не прападзём. З падручных сродкаў зробім мы карыта, ды па Оксне паплывём.
Пакуль межы атакуюць мігранты, саміх беларусаў атакуе баршчэўнік. У свой час завезлі ў Беларусь гэтую расліну як перспектыўны корм для жывёлы. Думалі накорміць кароў гэтай цуда расліны і пасякуць з Беларусі ў Расею малочныя рэкі. Ну, любіць тут начальства цягнуць Украіну ўсялякую навалач. Таму і прыходзіцца беларусам з ёй змагацца рознымі падручнымі сродкамі. А хтось з ёй і любуецца. Ребята, посмотрите, какое классное растение я нашла. Я не знаю, что это такое, но оно такое классное, высокое, такие красивые зонтики. Высота, наверное, 3 метра. Короче, какое-то очень красивое растение. Расліна сапраўды прыгожая і выклікае захапленне. Толькі яе сок пад уздзеяннем сонечных прамянёў выклікае моцныя апёкі. Таму да яе лепш не дакранацца, і тым больш лісце нельга выкарыстоўваць у якасці туалетнай паперы. Бяды пасля не абярэшся. А Лукашенка яшчэ хоча прывалачы ў краіну арэшнік. Таму да прыгожых кветачак баршчэўніка могуць дадацца ядравыя грыбочкі. Пакуль з вуснаў Лукашэнкі і яго сілавікоў гучаць дрэнныя словы ды пагрозы ў бок Украіны, там вырашылі павіншаваць беларусаў з днём незалежнасці. Па календару Лукашэнкі. Украінцы раяць, каб стаць сапраўды незалежнымі, трэба выкінуць Пуціна з Беларусі. Як думаеце, маюць яны рацыю? Пакуль жа беларусы пра незалежнасць ды волю могуць толькі марыць. А вось вада ў сталіцы па вуліцы Ракасоўска знайшла слабае месца і вырвалася на волю, утварыўшы вялікі гейзер, якраз на дзень незалежнасці ў год добраўпарадкавання, благоустройства, як кажа Лукашенка. Таму камунальнікі, відаць, і зразумелі это па-беларуску і усталявалі трубу блага. Это значыць дрэнна. І вынік не прымусіў сябе чакаць. Выглядае, што падобна зрабілі і тэлестудыю. І яна пачала разваливаться просто ў наўпроставым эфіры. Союз, в свою очередь, открыт для сотрудничества со всеми заинтересованными. Мнение гостя в студии новостей Первого информационного. Тым часам у Варшаве 4 ліпеня 31-гадовы паляк узяў закладнікі беларускага таксіста проста па дарозе ў аэрапорт. Калі машына спынілася на чырвонае святло, пасажыр дастаў нож і прыклаў да горла і жывата кіроўцы, лёгка параніўшы яго. Нападнік загадаў павярнуць назад у бок цэнтру і сам патэлефанаваў на 112, каб прадставіць свае ўмовы. 100 000 злотых і пачак цыгарэт у мяккай упакоўцы. Дужа ж патрабавальна яго аказалася горла, толькі ў мякка яму падавай. Паліцыя затрымала нападніка, яму прызначылі 3 месяцы арышту. Высветлілася, што ён меў ужо праблемы з законам. Зараз яму можа пагражаць да 25 гадоў зняволення. Беларус выжыў, сур'ёзных траўмаў не атрымаў, нават шпіталізацыі не спатрэбілася. Але страху нацярпеўся. У Полацку прайшоў канцэрт «Песні перамогі, галасы пакаленняў». Арганізаваў тур асабіста Олег Газманаў, які адкрыта падтрымлівае расейскую агрэсію супраць Украіны. Канцэрт у Полацку правялі з благаслаўлення епіскапа Полацка і Глыбоцка Ігнація. Ён нават выйшаў на сцэну і паўтарыў «Дзве дзяржавы, адзіная айчына», падкрэсліўшы словамі Лукашэнкі адзінства з Расеяй. У падарунак сыну Газманаву Радыёну епіскап уручыў кнігу пра святого Ціхана. Са сцэны гучалі вайсковыя песні ад «Кацюшы» да «Дэсантнага батальёна». Сярод гасцей чыноўнікі, манашкі ды расейскія арганізатары. Такім чынам у Полацку чарговы раз спляліся сцэна, прапаганда і царква пад сцягам адзінай айчыны. У расійскім Варонежы завялі крымінальную справу супраць сілавікоў, якія вясной жорстка збілі актывіста Александра Жалтухіна. Яго душылі, катавалі электрашокерам, зламалі рэбры. Усё дзеля пароля ад тэлефона і звестак пра тэлеграм-канал. Пераломы 8 рэбраў, пашкоджанне пазваночніка, разарваная барабанная перапонка. І толькі пасля скандалу і агалоскі следчы камітэт вымушаны быў адкрыць справу за перавышэнне паўнамоцтваў з ужываннем гвалту. А што ў Беларусі? Тут за ўвесь 2020 год ніводнай справы супраць сілавікоў, хоць катаванні, збіццё і здзекі фіксавалі сотнямі, нават тысячамі. Лукашенка сілавікоў не карае, бо сваіх не здаюць, таму розніца ўсё ж ёсць. Расія часам прасякае бязмежжа, а ў Беларусі людзям у форме поўная беспакаранасць. Праўда, парадку ад гэтага больш не становіцца. На дарозе ў Хоцімску 36-гадовы мясцовы жыхар на «Фольксвагене» праігнараваў патрабаванне аўтаінспектару спыніцца і рвануў наўцёкі. Пасля кароткай пагоні яго затрымалі. Кіроўца быў моцна п'яным, у крыві больш за 2 праміле.
Цяпер ему свеціць штраф 8,5 тысяч рублёў, пазбаўленне правоў на 5 гадоў і арышт аўтамабіля. Сам Шумахер сядзіць у ізалятары і, відаць, думае, ці варта было так паддаваць газу. У Буцлаве прайшоў каталіцкі фэст, які сабраў тысячы вернікаў. Пілігрымаў разам з пробашчам санктуарыя ксяндзом Дмітрыем Дубовікам сустракаў таксама мітрапаліт Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі Юзаф Станеўскі. Звычайна на фэст з'язджаюцца ўсе каталіцкія біскупы Беларусі. Да Буцлаў прыехалі на роварах пілігрымкі з розных гарадоў: Мінску, Ліды, Жодзіна, Ракава, Полацку, Росіцы, Нарачы, Глыбока, Вілейкі, Мядзела, Маладзечна, Баранавіч, Смаргоні і Паставаў. Дарэчы, сёлета 35 гадоў адраджэння гэтай традыцыі. Сёлетні фэст праходзіў пад дэвізам «Божая міласэрнасць, давяраем табе». Ноччу адбылася працэсія з копіяй абраза Маці Божай Буцлаўскай, а роўна апоўначы распачалася імша. Галоўная імша прайшла 5 ліпеня. Падчас і адбыўся асаблівы момант – пасвячэнне Мінска-Магілёўскай мітраполіі Божай міласэрнасці і беззаганнаму сэрцу Найсвяцейшай Панны Марыі. Нагадаем, у 2018 годзе Буцлаўскі фэст быў уключаны ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. А мы на гэтым з вамі развітваемся. Усё вам найлепша. Дзякуй за прагляды, падабайкі і каментары. Глядзіце заўтра выпуск навін ад Александра Пуцілы. З вамі быў Зміцер Лупаш. Да сустрэчы.